Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з эксперткай з стратэгіі і аналітыкі, міжнароднай сакратаркай з адзіночання беларускіх студэнтаў, паліталагіняй Алінай Харысавай. Прывітанне, Аліна. Прывітанне, Зміцер. Ну что, расскажите, вы там у своих глубинных Европах, Германиях порадовались, что венгры, можно сказать, своей грудью и голосом спынили правый поворот, там правый марш, які крочыў по Европе, але ось зараз спыніўся. Ці не? Вот як вы оцениваете это? Я супер радая. Я асабіста супер радая. Я бачу, як палітыкі у Еўропе вельмі радыя, і там патэлефанаваў, напрыклад, Туск, калі Мадзьяру, ён сказаў, што мне падаецца, што я больш шчаслівы, чым ты зараз. Вось, у мяне такія ж адчуванні, і я вельмі спадзяюся, што гэта будзе мець свае наступствы і ў іншых краінах Еўразвяза, і мы трошкі спынім вось гэты правы паварот, які пачаўся не так даўно. Так, ну я думаю, што мы пра гэта яшчэ пагаворым, куды наступствы будуць і гэтак далей, але сапраўды гэта вельмі унікальны кейс, і тое, што Мадзьяр выйшаў з гэтай сістэмы Орбана, гэта такі, ну, гэта вельмі добры паказчык таго, як можа развівацца палітычная сітуацыя ў краіне, у якой ну ўжо такі сапраўды правы паварот і прарасійская палітыка, таму што ён скампанаваў у сваёй кампаніі вось усе пункты, якія трэба было скампанаваць. Гэта такая геніальная кампанія была зробленая, просто ну вось канфетка. Мне як паліталагіня глядзець на гэта вельмі прыемна, таму што ён сапраўды улічваў усе думкі, усе там паказчыкі сацапытанак і гэтак далей, і ён не рабіў суперрадыкальна іншую палітыку. Ён таксама не самы там пра украінскі палітык, які можа быць у Венгрыі, але ён абраў менавіта такія пазіцыі, якія адпавядаюць думкам большасці. І ўсё ж таки, калі мы вот, давай пакуль што мы пра вот этот вот правы паварот спынены часова пагаворым. Усё ж таки, вот я чуў такое меркаванне, ну ладно, вось с Венгрыяй как бы там не атрымалася, спынілі, але наперадзе яшчэ выбары ў Нямецчыне, альтэрнатыва для Германии, там и правая, и прорасійская, ну нібыта там вот и гэтак далей. Ёсць яшчэ выборы у Великобрытании, дзе таксама как бы настроі такія вельмі цікавыя. Ёсць іншыя шэраг краінаў, і гэта не беручы да ўвагі Словенію і Чэхію, нават тую ж самую, дзе вось прэм'еры таксама такія троху цікавыя, назовём это так. То бок, наколькі ўсё ж таки можна казаць, што гэта можа, ну, моцна паўплываць на гэты правы паварот, там, а ўжо не кажу пра спыненне. Гэта можа паўплываць, і чым унікальны кейс Венгрыі быў тым, што падтрымлівалі Орбана як Расія, так і амерыканскі ўрад зараз. Гэта вельмі унікальны кейс. Звычайна яны супраць адзін аднаго. Ну вось у Нямецчыне таксама, напрыклад, АФД была падтрымка да АФД і таксама і ад трампаўскай адміністрацыі і ад Расіі, але гэты кейс ён просто паказаў, што гэтая стратэгія яна насамрэч не супермоцна працуе, таму што на чым зліўся Орбан вельмі вось так радыкальна. І так апытанкі былі, ну такія не тое, каб паказвалі вельмі моцную падтрымку ў яго бок, то бок там вельмі моцны накал быў. Ён паспрабаваў далучыць расійскі бок да дапамогі. Там прыбывалі пул расійскіх паліттэхнолагаў, паспрабавалі падыскрэдытаваць гэтага Мадзьяра, там быў секс-скандал, калі яны злілі нейкія відосы, дзе ён са сваёй мінулай дзяўчынай там у гатэлі застаўся. І ён проста выйшаў, сказаў, ну вось было. І ну і ўсё, гэта прайшло міма, скандал не атрымаўся, ўсё не атрымалася, там расійская падтрымка не атрымалася, і зліўся ў гэты момант не тэлефонная размова, там быў запіс не протакола, зафіксавана, карацей, як яны размаўлялі з Пуцінам, і ён сябе назваў мышкай у дачыненні да вось Расіі Пуціна, які быў у гэтай размове ў ролі льва. Вось, ён то бок паказаў, што ён ну, карацей, ён спаслаўся на басню, але паказаў гэтым, што ён дапамагае Расіі, ён меншым сябе лічыць у гэтых стасунках і гэтак далей. І яны ў гэтай размове з Пуцінам размаўлялі пра Трампа і называлі яго таксама вельмі там добрымі словамі. Пуцін назваў яго танкам,
Орбан назваў яго там ураганам ці чым, і то бок гэта просто гэта зліў, ён паказаў людзям, што ну сапраўды вельмі моцны ўплыў на яго існуе ад гэтых знешніх актараў, хаця у сваёй паліткампаніі Орбан вельмі моцны акцэнт рабіў, што вось Мадзяр і ўсе тыя, хто там пра ўкраінскую, пра еўрапейскую пазіцыю займаюць, гэта тыя, хто насамрэч падвяргаюць вось гэтаму ўплыву знешняму. І нават калі прыязджаў Джей Ді Вэнс, ён сказаў, што тыпу не слухайце гэтых еўрабюракратаў, таму што яны вось спрабуюць на вас вось гэта павялічыць уплыў знешні. Хаця насамрэч вось гэтае прыбыццё Джей Ді Вэнса і гэтая яго прамова, гэта і быў знешні ўплыў на гэтыя выбары і на ўсе палітычныя працэсы ўнутры краіны. І людзі сапраўды ўжо злыя былі. Яны не былі настолькі злыя там ад знешняга ўплыву, як былі злыя наконт вось карупцыі і ўсяго астатняга і таго, што ім проста хлусяць накла ў вочы. Вось таму пераходзім да вось гэтай тэмы пра іншыя краіны. Я думаю, што зараз еўрабюракраты якраз такі яны ставяць на тое, што напрыклад у Славеніі будуць глядзець на ўжо наступныя выбары яны даволі хутка праз год. І там ужо просто падумаюць, што вось гэтая стратэгія, калі ты ставіш на Пуціна, ставіш там на вось розных аўтарытарных людзей, стаўкі свае, яна не паспяховая, яна вось не спрацавала ў Венгрыі. То бок трэба ад вось гэтай прарасійскай рыторыкі адыходзіць, таму што можна стаць другім Орбанам проста. Вось, таму я спадзяюся, што сапраўды вось гэты кейс ён стане такім прыкладам для вось тых, хто займаў прарасійскую пазіцыю, прарасійскую аўтарытарную пазіцыю, антыеўрапейскую, што насамрэч гэта толькі злуе людзей. Таму што людзям не падабаецца быць аўтсайдерамі ў еўразвязе. І гэта раз, а другое яшчэ тое, што Венгрія, Орбан разам з Фіцо, яны былі тыя, хто цягнуў вось гэтыя ўсе баны санкцыі, вету на санкцыі на Расію, там на Беларусі, ўсё астатняе, яны былі вось тых, на кім вось гэтае вета трывалася. І зараз Фіцо застаўся адзін. То бок уплыў на Расію, на Беларусь можа павялічвацца. Яны будуць спрабаваць усімі сіламі знайсці вось другога Орбана, які зможа падтрымліваць такія ультраправыя пазіцыі, які зможа накладаць вета, але пакуль што гэта магчыма неяк арганізаваць, канешне, у некаторых больш на захадзе краінах еўразвяза, але гэта будзе зрабіць складана зараз пасля таго, як Орбан сышоў. То бок Фіца ці прэм'ер Чэхіі так вось падстаўляцца як Орбан, абараняючы расійскія інтарэсы, не будуць. Так, тут жа такі яшчэ прикол, што ўсё ж такі гэта краіна еўразвяза. І напрыклад, вось я такую таксама думку чытала, я з ёй згодная, што калі краіны больш захадныя у еўразвязе, яны могуць знайсці там нейкія для сябе мінусы знаходжання ў еўразвязе, то для вось гэтых краін, якія больш на ўсходзе еўразвяза, як Венгрія, як Чэхія, для іх вельмі карысна заходзіцца ў еўразвязе, таму што не дазваляе вось гэтым вось чувакам з аўтарытарнымі замашкамі змяніць заканадаўства так, ці там фальсіфікаваць выбары так, каб яны заставаліся ва ўладзе, каб гэта суперправая краіна была, з-за таго, што ёсць нормы еўразвяза, і там людзі могуць выходзіць на пратэсты, і пратэсты не так даўно былі ў Празе, вельмі вялікія. І вось у Будапешце людзі выходзілі і год таму там людзі. І падчас прайду там людзі вялікі марш зрабілі проста супраць таго, што казаў Орбан. Ну так, таму зараз людзі яны больш актывізуюцца і больш выступаюць за тыя сілы, якія супрацьстаяць тым, хто падтрымлівае Расію. Вось. І гэта дазваляе еўразвяз рабіць.
Мы тут выходзіць на мітынгі. разважаем про тое, что что вот там гэты правы паварот можа вось на наступных выборах у Нямецчыне альтэрнатыва для Германии, вот так право вот врубит и рванет, потяне за собой всю Европу, ці там у Брытании правые партии, там ці яшчэ дзе-небудзь. Но мы ж не можем не давяраць палітычнаму анализу такой вядомейшай і увогуле не заангажаванай паліталагіні, як Юлия Латынина. Не можем же? Не можем. А она пишет: поражение Орбана означает, что в Европе не будет никакого правого поворота. Любой, кто противостоит Брюсселю, этому левацкому Брюсселю, будет раздавлен. Вот так вот. А вы говорите... Так что хай только рыпнется АФД. Раздавлена будет Брюсселем, як тая таракана. З АФД та іншая сітуацыя. Можам пра гэта таксама трошкі паговорыць. З АФД сітуацыя такая, што галоўная пагроза зараз у Нямецчыне гэта не АФД, якое зойме вельмі шмат месцаў у парламенце і будзе зойме большасць, таму што нямецкая сістэма яна амаль што гэта не дазваляе. Там ніводная партыя на дадзены момант не зможа набраць больш за 50%. То бок, каб кіраваць, трэба знайсці сабе партнёра ў кааліцыю. А хто можа пайсці ў кааліцыю да АФД, хто больш падобны по поглядах, гэта толькі хрысціянская дэмакратыя, там дзе зараз смерць знаходзіцца. Тлумачу для тых, хто не супер моцна у палітыкі нямецкай. Вось. І ён і зараз існуе там такое пагаджэнне, якое называецца Брандмауэр. То бок усе партыі, якія не АФД, яны сышліся на тым, што яны не будуць ні ў якія спалучэнні уваходзіць з АФД, нават для прыцягнення нейкай рэформы, закона і так далей. Не, гэта прям бан. І ЦДУ, калі аднойчы так зрабілі ў мінулым годзе, там такі скандал быў. Яны вельмі моцна рэпутацыйныя страты панеслі. Але вось гэта адзіная пагроза. Калі ЦДУ, ЦСУ, вось гэты хрысціянскі саюз, калі яны пойдуць на нейкую кааперацыю з АФД. То бок галоўная пагроза нават не ў АФД. Галоўная пагроза гэта ў хрысціянскім саюзе, які можа пайсці на такую кааперацыю. Вось. Слухай, не трэба баяцца. Добра, не баімся. Мяне вот как бы дзіўная сітуацыя трапляе. Ты, хто прытрымліваецца нейкіх таких правых поглядаў, прынамсі вось палітычныя партыі, нейкія, якія там вось балансуюць, яны з аднаго боку прарасійскія, а з другого боку пратрампійскія. То бок дзіўнае такое спалучэнне. Калі працягнуць гэтую такі вось ланцужок, то можна зразумець, у чым палягае сакрэт вось гэтай такой любові Трампа да Пуціна, да расійскай. Бо яны, у прынцыпе, как бы складнікі аднаго цэлага. Трампарашызм такі вот, да? Ці вот як это тады успрымаць? Вот это правы такі. Ёсць некаторыя рэчы, якія можна назваць і імперскасцю у палітыкі абодвух, так? Там у Расіі зразумела, у Амерыкі ёсць такія замашкі, там, напрыклад, з Грэнландіі, з Канады, вось гэтым усім. Гэта першае. Па-другое, што адна сіла, што другая, гэта правыя. Гэта правыя, гэта не правацэнтрысты, гэта моцна правыя. Мага — гэта моцна правы рух. Расійскі рэжым, таксама ніхто не будзе, я думаю, тут спрачацца са мной, што ён там вельмі шмат прызнакаў фашызма мае, так? Таму яны сапраўды, як моцныя лідары, адзін аднаго паважаюць моцна. Але тут яшчэ ёсць такая штука, як мы заўважаем апошнім часам, што Трамп, ён спрабуе трошкі так бліжэй да сябе прыцягнуць сяброў Пуціна. І Лукашенко ён там запрасіў у свой савет міра, і карацей, там усіх вось гэтых чувакоў, якія маюць спрэчную рэпутацыю, ён тут таксама запрасіў. І я думаю, што яму так важна таксама там Орбану дапамагчы было, калі ў яго пачаліся вось гэтыя правалы пасля расійскай гэтай дапамогі. Гэта яму было важна, таму што Орбан гэта той, хто мае нармальныя стасункі з Пуцінам. То бок яму трэба трымаць сяброў Пуціна побач з сабой, каб мець нейкі ўплыў на Пуціна. І гэта вельмі падобна на вось гэтую, калі гэта можна назваць софт-пауэр ЗША, якую Трамп, эту стратэгію, якую ён набраў. Вось. Добра, давай мы перайдзем как бы на троху іншую, не тэму, таму што мы працягнем, але троху іншы паварот. Праз пытанне ад вожыка патрыёта.
Ён піша: навошта Лукашенко полез наперад старэйшага брата у пекла віншаваць пераможцу выбораў у Угоршчыне. Ну і вось мы тут как бы выходзім на тое, як паўплываюць вот вынік гэтых выбораў на краіны, ну вот на Беларусь. Давай з нашага беларускага глобусу глядзець на Беларусь, на наш рэгіён, вось што нам вот бліжэй. Я тут просто скажу, что Лукашенко ён вельмі прагматычны ў гэтых пытаннях. Ён такі тыпу: ага, хтосьці новы абраўся, трэба з ім закантачыцца, таму што ён там пра мяне яшчэ нічога супраць не казаў. Трэба неяк там выбіць, магчыма, сустрэчы, распавесці яму, які насамрэч там круты, тут за мір, за ўсё добрае. Вось, хаця я думаю, я ставлю на тое, што Ціханаўскую ён, канечне, хутчэй сустрэнецца. Вось. Карацей, Мадзяр ён не займае, як я ўжо сказала, супер радыкальных праўкраінскіх пазіцый. Ён дакладна больш праўкраінскі, чым Орбан. Ён дакладна хоча падтрымліваць санкцыі, але ён не хоча пастаўляць зброю, і ён вельмі моцна упісваецца за вось угорскую меншасць там у Румыніі і таксама ў Украіне. І для яго важнае вось гэтае пытанне, якія таксама даволі моцна эксплуатавала гэтая прапаганда Орбана, што вось там Зеленскі дрэнны, таму што яны там да нашых угорцаў вельмі дрэнна ставяцца. Вось, таму я думаю, што праз гэтую рыторыку, калі Мадзяр там выходзіў і казаў: Расія, які ў нас падыход да Расіі, а мы хочам садзіцца за стол перамоваў. І я думаю, што Лукашенко такі: ага, перамовы, я хочу таксама быць у перамовах, я хочу таксама з ім там паразмаўляць. І, канешне, як я уже сказала, тыпу, калі новы лідар абіраецца, гэта заўсёды тыпу нейкае акно магчымасцяў, трэба адразу лезці туды і налажваць нейкія сувязі, произвести первое впечатление. Ось. Таму гэта было зразумела, што ён яго павіншаваў. Таксама ён павіншаваў, канешне, вельмі такой сціплай мовай, нічога не кажучы там і пра Расію, і пра таго, хто такі Мадзяр, і пасля яшчэ азнаёмілася з тым, што паказваюць на беларускім тэлебачанні. Там, канешне, ну, там даволі асторожна, акуратна вось так апісваюць Мадзяра, але столькі крытыкі на еўразвяз зноўку льецца, просто тыпу, быццам бы ўзялі ўсю гэтую палітычную агітацыю Орбана, але просто павіншавалі сярод гэтага Мадзяра з перамогай. Таму так, гэта ну, такі прагматычны падыход, калі просто тыпу трэба неяк нейтральна пазітыўна падысці да новага лідара. Вось. Слухай, вот давай мы трошечку закранем гэтае пытанне прапаганды. Слухай, яны ж, атрымліваецца, патрапілі ў вельмі такую дзіўную сітуацыю. С аднаго боку, вот прыйшоў да ўлады вораг іхняга сябра, колішняга Орбана, з якім яны там Лукашенко цалаваўся, майкі яму з нумарам 2 дарыў і ўсё астатняе. Вот. Но Лукашенко яго павіншаваў. То бок это типа вот как бы пакуль недатыкальная особа, недокусальная особа. А з другога боку ёсць жа ж вот этыя там куратары з Москвы і старшыя там настаўнікі з расійскіх тэлеканалаў прапагандысцкіх, якія тут жа ж накінуліся. Песков жа ж даў адмашку, што мы там не сяброўскіх краінаў там не будзем віншаваць і гэтак далей. І вот тут з аднаго боку ты працуеш на лукашэнкаўскім тэлеканале, але ты працуеш па расійскіх лекалах заўсёды сваіх прапагандісцкіх. І як тут выкруціцца? Заткнулі рот, ці вот як ты назіраеш? Як яны выкручваюцца? Для Лукашэнкі вельмі важна яго вось гэтая аўтарытарная тусоўка. Аўтарытарныя лідары яны заўсёды вельмі моцна адзін аднаго падтрымліваюць на сусветным узроўні. Таму яму было вельмі важна, што скажа таксама Орбан і як ён адрэагуе. І калі Орбан сам прызнаў паразу, тады можна было ўжо віншаваць. Гэта быў як зялёны свет, што зараз можна. Калі б Орбан не прызнаваў, калі б ён сказаў, гэта ўсё там еўрадэмакраты, еўрабюракраты паўплывалі на нашыя выбары, гэта ўсё не было там правільна падлічана і ўсё астатняе, тыпу, я не ведаю, падаў бы нейкую скаргу ці штосьці яшчэ, тады б Лукашенко, я больш чым упэўнена, што ён бы падтрымаў Орбана і нікога б ён не віншаваў. Галоўнае для аўтарытарных лідараў гэта іх аўтарытарны кружок, таму што гэта тое, на чым трымаюцца іх рэжымы. Ну вось так, такім чынам, як ты лічыш, ўсё ж таки вот
твой калега палітолог Валерый Карбалевич артыкул свой учорашні з аналізам гэтых вынікаў выбараў азаглавіў, ну, закрыў ужо, але сэнс у тым, што вынік гэтых выбараў, параза Орбана, узмацняюць ізаляцыю Лукашэнкі ў Еўропе. Як ты ацэньваеш, згодная з ім ці не? Гэта можа мець такія наступствы, але гэта не прямая карэляцыя. У яго дакладна будзе, як я ўжо сказала, менш, у Венгрыі не будзе вось гэтай пазіцыі, якая блакуе санкцыйныя лісты, блакуе розныя рашэнні па Беларусі. З іншага боку, у Еўропе астаюцца заўсёды такія сілы, якія могуць пайсці і блакаваць штосьці такое. То бок няма такой прямой залежнасці, як я гэта бачу. Але напрыклад, калі мы там размаўляем пра мэты Лукашенка. Лукашенко хоча вельмі моцна такі быць вось паўнавартасным удзельнікам перамоваў паміж Расіяй і Украінай, быць тым, хто будзе неяк заангажаваны ў супыненне вайны. Для яго гэта сапраўды прынцыпова важна, таму што я думаю, што там ёсць стаўкі на то, што калі ён будзе заангажаваны нават там у нейкай замарозкі канфліктаў, ён зноўку атрымае нават не, я не магу сказаць папулярнасць, але проста ад яго трошки адчепіцца народ на нейкі час, таму што ён зможа вельмі моцна прапіхваць прапаганды, таксама вось гэты наратыў, што я міратворца. Бок гэта як падкрепіць яго гэты наратыў, які ён ужо транслюе. І ну вось. Таму гэтыя перамовы яны таксама з вялікай верагоднасцю маглі праходзіць, напрыклад, у Венгрыі. Таму што ёсць Орбан, які сябра Пуціна. З другога боку, гэта еўразвяз. То бок, канешне, Украіна не супермоцна туды хацела, але ўжо у апошніх пазіцыях гучала, што дакладна не Расія, не Беларусь. Про Венгрию нічога не казала. Таму гэта ўжо варыянт, яго не існуе, таму што ўжо няма пракрэмлёўскага рэжыма. І з-за таго, я бачу гэтую магчымае наступства ў тым, што гэты правы паварот, ён трошкі можа супыніцца менавіта ў Еўропе. Еўропа больш сплачоная стане. І гэта не дазволіць трансляваць менш гэтых наратываў пра тое, што трэба аднаўляць стасункі з Лукашенко, што нармальна, карацей, можна ўпісвацца, можна аднаўляць, можна здымаць санкцыі і ўсё астатняе. Таму што ў іх на адну пляцоўку радыкальную, якая радыкальна прапіхвала гэтыя думкі, што Лукашенко і Пуціна гэта норм ребяткі, у іх на адну пляцоўку вялікую такую менш. А такіх пляцовак і так у іх не шмат. То бок ты зараз как бы так звужаеш і перспектывы і магчымасці данесці сваю думку пра неабходнасць Еўропе змяняць стратэгію і палітыку ў адносінах з Лукашэнкам, якую прасоўваюць пэўная частка дэмсілаў. Ну как бы ты кажаш, што у іх зменшыліся магчымасці, ці да іх менш прыслухоўвацца будуць, ці яны там нейкія там аргументы пэўныя страцілі ў сваёй аргументацыі? Такую думку транслююць не толькі дэмсілы, не толькі пэўная частка дэмсілаў. Такую думку транслююць і тыя, хто сябры Лукашэнкі. Тыя, хто знаходзіцца ў праварадыкальным крыле ў Еўрапарламенце, ў іншых краінах і так далей. І гэта тыя, на каго вельмі моцна, каго насамрэч даволі моцна падтрымліваюць гэта частка дэмакратычных сілаў, у сэнсе думкамі, у сэнсе сваімі наратывамі. Яны, можа, не падтрымліваюць па пазіцыях палітычных, але тое, што яны транслююць тое ж самае, гэта узмацняе гэтую пазіцыю. І таму я кажу тут зараз не пра дэмакратычныя сілы, не пра частку дэмакратычных сіл, якая транслюе, што трэба перамаўляцца з Лукашэнкам, а пра тую частку партнёраў рэжыма, якія з ультраправых партый, з фашысцкіх партый, прарасійскіх партый па ўсім еўразвязе існуюць і прапіхваюць гэтую думку таксама. Калі страчваецца вось гэта суперрадыкальнае ядро, ладно, гэта я моцна ўжо сказала, загнула. Карацей, у Венгрыі іх прадстаўнікі Венгрыі, якія былі ў Еўрапарламенце, напрыклад, яны займалі даволі моцныя пазіцыі ў правым крыле Еўрапарламента. У тым ліку тых, хто супраць еўразвязу. Гэтыя выбары яны будуць мець наступствы і на выбары ў Еўрапарламент наступныя. І больш людзей прыйдзе з
больш цэнтрычнымі поглядамі, ніж ультраправымі. То бок ну, пэўная частка вось гэтага ядра, якая прамоўціруе перамовы з Лукашэнкам, яна сыдзе, яе не будзе. Мадзяр заявіў, што першы яго замежны візіт будзе ў Польшчу. Таму што ён не толькі хоча вярнуць сваю краіну ў Еўропу, вот это яго словы, але ён хоча аднавіць, адбудаваць ці там узмацніць вось рэгіянальныя інстытуцыі кшталту вышэградскай групы. Умоўна кажучы, вышэградская група, ну это троху нацягнута, але гэта тое ж самае з таго ж самага ключа, пра што мы столькі гадоў марылі. Это проект міжмор'я, гэта балта-чарнаморскі саюз, то бок можна называць по-рознаму. Вось вышэградская група, то бок прыходзіць час вось таких как бы ну не фармаванняў, хорошее слово, а модное апошнім часам, таких інстытуцый там ці таких коаліцый рэгіянальных с краінаў, якія там не ўваходзяць у пул там самых моцных, але якіх таксама хочуць, каб іх інтарэсы былі пачутыя, свае інтарэсы адстойваць, але атрымліваецца, што Беларусь выкінутая за межы, вось гэта чарговы раз выкінутая за межы сваёй мары гэтага балта-чарнаморскага саюза умоўнага. Так, усё верно. Туды трэба падключаць дэмакратычныя сілы, таму што зразумела, што рэжым Лукашэнкі ні ў які балта-чарнаморскі саюз не пойдзе, але гэта вельмі важная ідэя для Беларусі і для беларускай бяспекі ў тым ліку. І я лічу, што гэта можа стаць добрай альтэрнатывай для прасоўвання на беларускую аўдыторыю ўнутры Беларусі, таму што, на жаль, ўжо факт, што беларускай прапагандзе, расійскай прапагандзе у іх атрымалася дыскрэдытаваць НАТО і мэты НАТО і тыпу гісторыю НАТО, чаму яно стваралася, гэта вельмі моцна яны дыскрэдытавалі, і беларусы не хочуць у такія аб'яднанні. Бяспека яна вельмі важная. Зараз Беларусь уваходзіць у розныя саюзы, і гэта не робіць яе больш бяспечнай, таму што яе проста эксплуатуюць, так, што мы бачым. Таму ёй патрэбен сапраўды нейкі нармальны рэгіянальны саюз, і на жаль, еўрапейскі звяз не ўспрымае Расію, не ўсе краіны еўрапейскага звязу ўспрымаюць Расію і там што адбываецца ў Беларусі як тыпу штосьці дрэннае, штосьці як пагроза некая для бяспекі еўразвяза, як іх саюза, як саюзнік, не саюзнік, а прабачце, слова пераблытала, neighbor, соседа, вось. Цяжка, соседа. Яны не ўспрымаюць нас як соседа, яны ўспрымаюць нас як штосьці там, вось, далёка ад нас. Напрыклад, Партугалія яны не думаюць пра то, што Беларусь гэта нейкая пагроза для бяспекі Партугаліі, хаця Партугалія гэта частка еўразвязу, яны павінны нас успрымаць як пагроза да еўразвязу. Такога не адбываецца. І таму вось такія рэгіянальныя саюзы, дзе большае паразуменне з гэтай пагрозы ёсць, яно было б вельмі важнае. У тым ліку з-за таго, што я думаю, што не апошнюю ролю ў гэтым пагуляла Украіна, таму што Украіна мае вельмі добрыя тэхналагічныя распрацоўкі. Так, што сказаць? Ну, і агулам, Мадзяр, ён же яшчэ хацеў паехаць, ён хоча агулам выбудаваць добрыя стасункі з суседзямі, не толькі з пункту гледжання вось рэгіянальнай бяспекі і гэтых саюзаў. За Орбана вельмі моцна пагоршыліся стасункі з суседзямі. Ён жа спрабуе зараз гэта ўсё перавярнуць, зрабіць гэта ўсё нармальным. Так, пропала Аліна, пропала. Нешта не чуваць, не відаць. Спадзяюся, што зараз вернецца. Нейкі незразумелы такі затык у інтэрнэце. Ну што ж, давайте мы пакуль што паглядзім, што ў нас пішуць у каментарах. Пакуль Аліна вернецца. Так, ну, па гэтых пытаннях пазіцыя Еўрасаюза да Лукашэнкі і Пуціна непрымальна. Так, што яшчэ? Так, ну, калі казаць, да прыкладу, пра тое, што ўсё ж такі заявіў Мадзяр, то на сваёй апошняй прэс-канферэнцыі, першай
афіцыйнай прэс-канферэнцыі ён датычна падтрымкі Украіны сказаў, што блокаваць выдаткаванне 90 мільярдаў еўрапейскіх грошай на падтрымку Украіны, чым займаўся працяглы час яго папярэднік Орбан. Ён зараз на пасадзе прэм'ера не будзе, але ў той жа час і укладаць там нейкую частку грошай сваёй краіны у падтрымку, у гэты пакет падтрымкі ён таксама не будзе. Тым не менш, ўсё ж таки вось пазіцыя такая з аднаго боку больш праўкраінская, як слушна заўважыла Аліна, чым у яго папярэдніка Орбана, але шмат хто з украінскіх і не толькі, але і з еўрапейскіх аналітыкаў кажа, што ну рано вельмі радавацца і как бы з захапленнем глядзець у бок новаабранага прэм'ера Угоршчыны, таму што лепей паглядзець па справах, пабачыць, як ён ўсё ж таки далей будзе выбудоўваць сваю палітыку. Так, Аліна нешта не падключаецца, яе выкінула ці зараз мы паспрабуем патэлефанаваць, даведацца, ці можа яна падключыцца, перападключыцца. Відаць, нейкая праблема з інтэрнэтам. Ну, калі зараз бліжэйшым часам Аліна да нас не вернецца, то будзем тады паціху завяршаць наш эфір, тым больш што пэўную частку, галоўную частку пытанняў такой міжнародкі, умоўна кажучы, мы абмеркавалі, хаця, безумоўна, мы хацелі ўсё ж такі і ўнутры беларускія тэмы закрануць, ну, як унутры беларускія, можа быць, яны таксама у пэўным сэнсе вузкія і лакальныя, але, скажем, як да чаліні аднаго са спісаў, які бярэ удзел у выбарах у Коордынацыйную раду, было б цікава задаць ёй шэраг пытанняў. Ну, але калі вяртанне Аліны ў эфір Еўрарадыё гэтым разам не здарыцца, то я думаю, што мы скарыстаемся і зададзім яму ўсё што ёсць, зададзім ёй гэтае пытанне наступным разам. Так, Мерц і Зеленскі дамовіліся о новым пакеце вайсковай дапамогі Украіны. Вось такія свежыя навіны прыходзяць. Ну, што ж, будзем тады, відаць, развітвацца, раз Аліна не можа да нас вярнуцца з нейкай нагоды. Таму тое, што датычна выбару Коордынацыйную раду, і не толькі гэта, мы з Алінай прагаворым наступным нашым стрыме. Для того, каб яго не прапусціць, подписывайтесь на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свои падабайки, націскайте на звоночек, расширвайте. Ну и безумоўна, калі у вас есть такая магчымасць, то падтрымайце нашу працу. Ну а с Алінай мы на сёння развітваемся, не, яна хутенька вярнулася, так что развітвацца мы не будем. Аліна, вы нас напалохали, что там здарылася? Выбачце, у меня выбило пробки. Ничто себе, вон напруга была у нас у эфиры, что аж пробки повыносила. Не кажется. Давай, может быть, мы, завершаючи тему венгерскую, пытанне такое. Пасля, уже буквально на наступны дзень, пасля першай афіцыйнай прэс-канферэнцыі Мадзяра ўжо загучалі такія галасы, што не, мы, конечно, рады, что выборы вот так прайшлі, что ён сумленна, дэмакратычна перамог, прыйшоў да ўлады і гэтак далей. Вось такія заявы, такое яго бачанне. Але давайте уже как бы так не абальшчацца, не захапляцца, не ствараць сабе куміра з новаабранага прэм'ера Угоршчыны, што, маўляў, давайте паглядзім па справах, тому что шмат ёсць таких пытаннічкаў, на якія пакуль няма адказу. Ну і ўвогуле чалавек фактычна сістэмы Орбана, ну сышоў, ну стаў там насупраць, але пэўны час как бы там спокойно там вераваў у гэтым усім. Як ты ставішся да гэтага? Якія твае вот все ж таки погляды і перасцярогі?
Я згодна, ён прыйшоў да ўлады за кошт таго, што ўся частка грамадства, якая супраць гэтай ультраправай там прарасійскай палітыкі, якія проста стаміліся ад таго, што яны аўтсайдеры ў еўразазе, яны аб'ядналіся і прагаласавалі за Мадзьяра і яго партыю цішу. Але у яго, як я таксама казала, у яго цэнтрысцкія погляды, правацэнтрысцкія. За яго таксама у тым ліку галасавалі там больш левыя, левацэнтрысты. І зараз яны таксама могуць быць незадаволеныя яго палітыкай, потому што гэта заўсёды пагроза правячых партый, правячай кааліцыі, што калі яны штосьці не так робяць, нейкі пракол, то тыя, хто ў апазіцыі знаходзіцца, яны вельмі лёгка могуць таксама казаць, што тыпу, ага, глядзіце, мы вам казалі, гэта вось усё з-за ўладаў, тыпу, хаця гэта могуць быць нейкія праблемы, якія ўвогуле не залежаць ад партыі, але ўсё дрэннае, што будзе адбывацца, яно будзе зараз класціся на плечы вось яго партыі. Таму яму вельмі трэба асцярожна быць на свой гэты тэрмін кіравання. І так, у яго ёсць пагроза таго, што больш левыя яны ў ім расчаруюцца. Трэба паглядзець, але ў любым выпадку гэта лепш, чым тое, што было. Вось такія ў мяне погляды. Добра, Аліна, я хацеў бы яшчэ закрануць тэму выбарчай кампаніі, але зробім гэта праз скандал, у які ты потрапіла. Ну, умееш, ну што? Які менавіта. Які з іх, да, ты хочаш сказаць, да? Ну, вось, я так разумею, што наш глядач пад нікам Вожык Патрыёт сочыць за пэўнымі дыскусіямі ў асобных чатах. Ну, да прыкладу, ў чаце толькі рэфарматары і рэфарматаркі, я так падазраю. Не, можа, ён, конечно, выйшаў гэтая сітуацыя за межы гэтага чату, але я там таксама назіраў вашу такую, як вы сцапіліся, як два каты з Евгеном Карауловым. Што за чорная котка прабегла паміж Алінай і Евгеном Карауловым? Зараз збольшага у КР балатуюцца вядомыя актывісты. Не атрымаецца так, што міжасобны бэкграунд будзе перашкаджаць агульнай працы? Я нагадаю, што Аліна з'яўляецца чаліняй спіса «Еўрапейскі выбар», а Караулов з'яўляецца чальцом спісу «Наступ». Я не думаю, ну, па-першае, у нас нейкія там сваркі, ўсё астатняе, гэта пачало адбывацца яшчэ падчас КР2, таму гэта не асабістае нешта, гэта таксама ў палітычным жыцці пачалося, і у нас менавіта палітычныя расходжанні ў поглядах палітычных ёсць. Таму гэта ніяк не будзе перашкаджаць працы, мне не замінае тое, якім ён чалавекам з'яўляецца, ўсё астатняе у мяне ёсць проста прынцыпова на палітычнай глебе нейкія пытанні. Але я ставлюся нармальна да ўсіх людзей, я там напісала ў гэтым чаціку, мы пасварыліся, да не, я ўсіх люблю, таму што мне не падабаецца, калі хтосьці пачынае маніпуляваць і мяне пачынаць дыскрэдытаваць, спрабаваць. Хаця там няма на чым, там просто маніпуляцыі, хлусня і ўсё астатняе, а я просто, ну, я не хочу выносіць тое, што я там ведаю, што у мяне ёсць на там людзей і так далей. Так? Таму я не хочу мне не падабаецца, калі мяне ўцягваюць у такія скандалы. Але я адказаць магу, і магу адказаць агрэсіўна, і я гэтага не саромеюся. Усё, магу паслаць, калі пераходзяць усе межы адэкватных паводзін, я магу паслаць нават у публічным чаце, і гэта нармальна, я лічу. Таму што там было нават не тое, што мяне касалось, гэта было тое, што чалавек пачаў проста зліваць нейкую інфармацыю пра тых людзей, карацей, не публічную інфармацыю пра людзей, што можа паставіць гэтых людзей ці іх там сваякоў пад пагрозы. І вось гэта ўжо для мяне ненармальна. Калі ён хоча быць палітыкам і робіць такія дзеянні, гэта заслуговае таго, каб чалавека можна было паслаць у публічным чаце. Вот так вот, рэзкая палітыкеса у нас Аліна Харысова. Добра, што стрымліваецца ў эфіры, а то, глядзіш, за якое-небудзь нязручнае пытаннечка могла б мяне паслаць. Зміцер, вы цудоўны, я вас ніколі не ніколі. Да, як там у класікі «ніколі не кажы ніколі», да? Як казаў Джеймс Бонд. Вожык Патрыёт працягвае. Чым можна патлумачыць той факт, што большая частка спісаў у сваіх праграмах тым ці іншым чынам апелюе да АСЦ ці АПК? Гэта прыкмета нейкай неўпэўненасці? Апелюе ў якім выглядзе?
То бок тыпу крытыкуе ці наадварот кажа што яна так про офісны спіс еўрапейскі выбор крытыкуе АПК і офіс вот вы зараз тут... я не зразумела што гэта менавіта пра еўрапейскі выбор все добра ну таму что я ўсё ж таки наколькі мы не хотели стварыць вось эту структуру дзе ёсць размежаванне паміж працамі паміж там узаемакантролем розных інстытуцый все равно трэба разумець что у нас даволі лімітаваны ресурс і менавіта чалавечы ресурс не так шмат людзей хоча уписываться ў такія опасныя рэчы як офіс як АПК і все астатняе і хоць я у ідэале таплю за тое што людзі якія у АПК яны не могуць з'яўляцца чальцамі карэнцыйнай рады таму што гэта просто заканадаўчая і исполнительная власть яны не могуць быць у адным таму што просто это супраць гэтага прынцыпа там былі розныя выступы розныя меркаванні напрыклад Латушка перед папярэднімі выбарамі казаў што ў некаторых краінах так можна там падаецца у Польше так можна таксама і але для мяне гэта не аргумент тому что мы же не можем раўняцца на тое что они навошта раўняцца на тое что не самое добрае тыпу гэта тое самае что казаць что тыпу а вось там у нас у Беларусі дрэнна а вось у России таксама дрэнна і что і гэта тое ж самае не трэба раўняцца на не самыя лепшыя дэмакратычныя сістэмы трэба раўняцца на самае лепшае а у іх такой практыкі няма але за абмежаванасці ресурсаў за таго што мы толькі вучымся мне падаецца што гэта нормально потому что у нас няма такой моцнай заканадаўчай функцыі зараз якая яна у звычайных парламенту то бок наш парламент наша карэнцыйная рада яна не можа напісаць там пэўныя законы якія менавіта будуць законамі яны робяць там рэзалюцыі яны ездзяць як прадстаўнічы органу нейкія міжнародныя інстытуцыі яны вучацца вось гэтай дэмакратыі таму там не так патрэбна вось гэта падзяленне ўлады і зараз тыя дакументы якія рэгулююць працу ўсіх гэтых органаў яны мне падаецца што тыпу для данай ступені развіцця вось гэтых інстытуцый нормалёва можна прасунуць штосьці вось у КР4 тыпу я за гэта выступаю я таплю за тое каб нельга было у АПК УКР быць галасуйце зменім гэта калі не падабаецца Дякую вялікі добра думаю что мы працягнем яшчэ тэму выбарчую і пасля выбарчую у любым выпадку раю перамогі раю патрапіць у коорднацыйную раду ну але больш за ўсё раю падвышаць і ўзмацняць свае скілы паліталагіні тому что вы нам цікавая ўсё ж таки як палітычная аглядальніца у наших стрымах Дякую вялікі Аліна Харысова была з намі і подписывайтесь на YouTube канал Еврорада, каб не пропускать наши эфиры. До сустрэчы. Жыве Беларусь. До сустрэчы. Дзякуй і жыве вечна.